Па буднях і ў святы, прынамсі 25 беспілотнікаў за 4 дні ў беларускім небе, а нават у навагоднюю ноч, ажно 13. Расія выкарыстоўвае паветраную прастору Беларусі ў сваёй вайне. Афіцыйны Менск маўчыць. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Падсасонны, і сёння выданне. Гульня ў адкрытасць. Александр Лукашенко загаварыў пра заходніх назіральнікаў на гэтак званых выбарах. Зараз нейкіх шансаў на тое, што гэтыя выбары могуць быць прызнаны, асабліва няма. Бяспека, Еўропа. З такім дэвізам Польшча пачала старшыняваць у еўразвязе, а мы пытаем пра лёс супрацы з беларусамі. Для нас это выдатная магчымасць вярнуць Беларусь на парадак дня. Салідарнасці ды дапамогі будзе яшчэ больш. Байсол і Байгалп пашыраюць праграмы падтрымання беларускіх палітычных вязняў. Для нас можна звярнуцца па медычнае лекаванне для тых, опять же, тых, хто застаўся ў Беларусі. Гэта частка, асноўная частка тых, хто выехаў. Александр Лукашенко чакае свята. Менавіта святам ён загадаў сваім чыноўнікам зрабіць гэтак званыя прэзідэнцкія выбары, прызначаныя на 26 студзеня. І мае быць не толькі свята, але і гульня ў адкрытасць для захада. Дзеля гэтага узурпатар прапануе разгледзець магчымасць запрасіць у нашу краіну назіральнікаў з гэтак званых непрыязных рэжыму краінаў. Пра што сведчыць такая рыторыка, Ирина Юрьева. Заходних назиральников могут запросить на выборы 2025. Лукашенко не выключает такой магчимости, про что заявил подчас встречи со своими доверенными особами. Все говорят, да не надо, они ясно, что скажут. Не знаю, я думаю, что есть и другая точка зрения. Приедут, пусть едут эти все западники. Не приедут, значит не приедут, это их право. Пры гэтым леташнія выборы дэпутатаў у палату прадстаўнікоў ды мясцовыя саветы прайшлі без удзелу заходніх назіральнікаў, а менавіта місіі АБСЕ. Да і пасля старту цяперашняй электаральнай кампаніі старшыня цэнтральнай выбарчай камісіі Ігор Карпенка не вельмі прыязна выказваўся наконт такой магчымасці. Эта организация порой дискредитирует себя политизированными заявлениями, которые, в общем-то, можно даже расценивать как вмешательство во внутренние дела суверенного государства. Чаму ж цяпер, менш чым за месяц да выбараў, рыторыка змянілася. Зараз нейкіх шансаў на тое, што гэтыя выбары могуць быць прызнаны, асабліва няма. Там яны, то бок, разважаюць пра розныя магчымасці, што можна яшчэ зрабіць, каб прынамсі гэты шанец атрымаць. Але калі нават не атрымаеш, дык выкарыстаць гэта прапагандысцкі. Выкарыстаць гэта прапагандысцкі, то бок сказаць, вось глядзіце, мы ж іх запрашалі, а яны ўсё роўна не праехалі. Гаворачы пра захад, не абмінуў Лукашенка і сваіх палітычных апанентаў. Маўляў, яны ўжо ціснуць звонку на чальцоў выбарчых камісіяў. Да таго ж Лукашенко абурыўся, што дэмакратычныя сілы заклікалі беларусаў галасаваць на будучых выбарах супраць усіх кандыдатаў. Акрамя Лукашэнкі, ЦВК ў снежні зарэгістраваў яшчэ 4 кандыдатаў на прэзідэнцтва: Ганну Канапацкую, Олега Гайдукевіча, Сергея Сыранкова і Александра Хіжняка. Усё роўна у сваіх выступах Лукашенко звяртаецца да апанентаў за мяжой, да публічнага аналіза стратэгіі аб'яднаных дэмакратычных сілаў галасаваць супраць усіх. Вось гэта Лукашенко спрабуе скрытыкаваць і разносіць па дзяржмедыя. А стратэгіі там Гайдукевіча ці Хіжняка Лукашенко нават і не каментуе, бо вычутна бачыць, што палітыкаў тут няма, і стратэгіяў там няма. Из-за границы легко вякать, надо приезжать сюда и участвовать в выборах. Згадаў Лукашенко і сваіх апанентаў унутры краіны, якія цяпер утрымліваюцца за кратамі за сваю пазіцыю. Маўляў, ніякіх здзекаў, ніякіх палітвязняў у нас няма. І гэткі падыход Лукашэнкі не новы. Тым часам, паводле праваабаронцаў, статус палітзняволенага ў Беларусі маюць ад 1200 до 1400 асобаў. Лукашенко выступае тут вельмі слаба, так ён весь час апраўдваецца, зноў звяртаецца да нейкага адмаўлення існавання палітвязняў, хаця сам факт таго, што Лукашенко рэгулярна гэта адмаўляе, і пры гэтым іх жа мілуе, ён бы сам фактычна пацвярджае, што праблема-то існуе, палітвязні існуюць. Уже 3 дні ў Беларусі для кандыдатаў на прэзідэнцкіх выбарах працягваецца перыяд агітацыі, якая скончыцца 25 студзеня. Сваю кампанію Лукашенко даручыў правесці давераным асобам, спаслаўшыся на ўласную занятасць. Ды і ўвогуле ён лічыць, што галоўная не агітацыя, а зваротная сувязь ад людзей. Але ці атрымае Лукашенко ад іх сапраўдныя меркаванні?
вось менавіта праз гэтыя каналы, афіцыйныя каналы, сапраўдная інфармацыя пра сапраўднае становішча, пра сапраўдныя погляды людзей да яго не даходзіць. Яна можа да яго сходзіць, напрыклад, з таго, што над чым працуе камітэт дзяржаўнай бяспекі, адміністрацыя, можа яны робяць там нейкія закрытыя даследаванні, то вывучаюць сапраўды, як гэта выглядае, якія настроі ў грамадстве. Сёння ж у Беларусі адкрылі першую выставу падарункаў Лукашэнку ад працоўных калектываў з любоўю і ўдзячнасцю. Экспазіцыя з'явілася ў Салігорску, які цяпер прымае праўладны марафон адзінства. Ірына Юр'ева, Белсат. Мае быць урачыстая і з прамовай польскага прэм'ера. Менш як 2 гадзіны застаюцца да афіцыйнай інаўгурацыі, на якой Польшча афіцыйна распачне сваё старшынства ў Радзе Еўрапейскага звязу. Галоўнай тэмай 6-месячнага тэрміну стане бяспека. Мы ж задаемся пытаннем, як польскае кіраванне паўплывае на супрацу з беларусамі. Антон Бездольны. Польшча пераняла ад Вугоршчыны старшыняванне ў еўразвязе. Цяпер суседняя з Беларусю краіна будзе каардынаваць працу Рады Еўрапейскага звязу. Сваё старшыняванне Польшча правядзе пад слоганам «Бяспека Еўропа». Год будзе вызначальным для нашай бяспекі. Мы часта хвалюемся ўнутранымі праблемамі, але я хочу сказаць, што польскае старшыняванне ў Радзе будзе ў значнай ступені прысвечана пытанням менавіта бяспекі. У апублікаванай праграме старшынявання ўзгадваецца Беларусь, але як адна з крыніцаў небяспекі для еўразвязу. Напрыклад, гэткую польскія чыноўнікі лічаць арганізаваныя ўладамі Беларусі атакі мігрантаў на польскую, літоўскую і латвійскую межы. Ці будуць нейкія прапановы для Беларусі ці для Лукашэнка? Я думаю, што гэта магчыма нават падчас гэтага прэзідэнцтва. Але толькі тады, калі нешта змяніцца глобальна. Нават калі гэта будзе, то гэта не будзе ініцыятыва Польшчы, гэта будзе, скажам, фактар глобальных пераменаў у зносінах Захаду з Расіяй. Падтрыманне дэмакратычных сілаў Беларусі ў праграме не прапісанае, аднак польскія ўлады абяцаюць яе на словах. Тэму абмяркоўвалі яшчэ ў сярэдзіне снежня падчас сустрэчы намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Паўла Латушкі і намесніцы кіраўніка замежных справаў Польшчы Генрыкі Масціцкай-Дэндзіс. Адной з галоўных падзеяў мае стаць анансаваная польскім МЗСам Касцюшкаўскі форум. У лютым прадстаўнікі дэмакратычных сілаў сустрэнуцца на ім з кіраўнікамі міністэрстваў замежных справаў краінаў Еўразвязу. Для нас это выдатная магчымасць вярнуць Беларусь на парадак дня і падняць тэму палітвязняў, і якая ў тым ліку блізкая Польшчы праз асобу пачобута, і тэму незалежнасці Беларусі, і тэму падтрымкі незалежным медыям, тэлеканалу Белсат і беларускім праваабаронцам. Таму для нас, безумоўна, гэта важны час, каб беларускае пытанне прагучала і ў Брусэлі, і ў Варшаве, і ў іншых сталіцах. Польшча плануе вярнуць страчаныя за часамі старшынявання Вугоршчыны прыярытэт падтрымання ўкраіны. Акрамя таго, польскі прэм'ер Туск падкрэсліваў, што неабходна дамагацца, каб у працэс магчымых перамоваў паміж Расіяй і ЗША былі на роўных залучаныя як сама Ўкраіна, так і краіны ЕЗ. Пры гэтым у выказваннях еўрапейскіх палітыкаў удзел Беларусі ў такіх перамовах увогуле не згадваецца. Удзел дэмакратычных сілаў у перамовах я б не чакаў. Тут увогуле стоіць пытанне, ці нават ці Лукашенка будзе прадстаўлены на гэтых перамовах. Лукашенку, напэўна, хацелася бы, але гэта залежыць не толькі ад яго, а практычна ўвогуле не ад яго залежыць. Залежыць гэта ад Расіі і США перадусім. Таксама Польшча плануе працягваць санкцыйны ціск. У прыватнасці ў польскім плане дзеянняў асобна агаворваецца рэалізацыя мытнымі органамі краінаў ЕЗ ўжо прынятых абмежаванняў. Пагроза закрыцця мяжы для тавараў, для грузавікоў, это было б моцным ударам і па Лукашэнку, і па Пуціну. У тым ліку, які мог бы прывесці да вызвалення палітвязняў, але пакуль у еўрапейскім звязе няма такой яснай пазіцыі і кансэнсусу ў гэтым пытанні, таму што гэта ўдарыць у тым ліку па бізнесовых інтарэсах і кампаніяў, і дзяржаваў. Польшча будзе старшынёю Рады Еўразвязу роўна паўгода, да 30 чэрвеня. Наступнай краінаю старшынёю стане Данія. Антон Бяздольны, Белсат. А пасля навагодніх святаў на беларуска-польскай мяжы зноў утварыліся вялікія чэргі. Паводле сайту памежнага камітэту зранку на пераходзе Берасця-Тэрэспаль выезду ў Польшчу чакала каля 800 легкавых аўтамабіляў.
Што тычыцца аўтобусаў, то іх было не так шмат, усяго 8. На мяжы з Літвою таксама ёсць чэргі, але не такія вялікія. У Каменным Лозе у чарзе стаіць 30 машынаў, а у Беняконях каля 20 аўтамабіляў. Нагадаю, што напярэдадні Новага года шматкіламетровыя чэргі назіраліся на ўезд у Беларусь з краінаў еўразвязу. Чаканне на мяжы магло расцягвацца больш, чым на 2 дні. А цяпер пра салідарнасць і дапамогу. Іх мае быць болей для палітычных вязняў, прынамсі ад ініцыятываў «Байсол» і «Байгелп». Яны пашыраюць свае праграмы, павялічваюцца комплекснае падтрыманне і магчымасці рэабілітацыі. Што канкрэтна, а таксама як атрымаць дапамогу бяспечна, Алесь Баразенка. Медычная і псіхалагічная дапамога ахвярам рэпрэсіяў рэжыму Лукашэнкі. Ініцыятыва «Байгелп» пашырае геаграфію праграмы рэабілітацыі былых палітвязняў. Цяпер звярнуцца па кампенсацыю медычных выдаткаў можна будзе амаль у любой краіне Еўропы, дзе ёсць прадстаўнікі беларускай дыяспары. Раней разлічваць на дапамогу маглі толькі беларусы, якія жывуць у Польшы, Літве ці Грузіі. Тех, кто застался в Беларуси, это частка, основная частка тех, кто выехал, большая частка запада приходит за межи. Мы оплачиваем у тех выпадках, когда у человека немає доступу до служби офіційної медичного забезпечення. Ці, коли ситуація занадто пільна і ближайші терміни по офіційній медицині, вони достатково віддалені, але тим не менше, пільно зробити не вдається. Для тых, каму патрэбная дапамога, працягваюць сваю працу і шэлтары ад «Байгелпу». Цяпер іх 8 у 3 гарадах Польшы, а таксама ў сталіцы Літвы і грузінскім Батумі. Партнёр «Байгелпу» ў службе хуткай гуманітарнай дапамогі фонд «Байсол» у першыя дні Новага года абвясціў павелічэнне ў 2 разы да 1000 еўраў сумы аднаразовай выплаты для сем'яў палізняволеных ды былых вязняў рэжыму Лукашэнкі. Безумоўна, пытанне вызваленых палізняволеных для нас першачарговае, праз тое, што сканчаецца цыкл першай вялікай хвалі вызваленняў людзей па тэрміне, бо сканчаюцца тэрміны турэмныя, якія ім давалі лукашысты тады ў 2020-2021 годзе. Зараз уже за тыя самыя рэчы людзі атрымліваюць 8-10 год, а тады вось 5 у асноўным прысуджалі суды ад 3 до 5 гадоў, таму зараз вельмі шмат людзей вызваляецца. Спыненне праяваў салідарнасці і магчымасці аказання дапамогі ўнутры Беларусі цяпер адна з галоўных мэтаў сілавікоў, зазначаюць прадстаўнікі ініцыятываў. Ціск зазнаюць і самі палітвязні і іхныя родныя, а супраць фондаў разгорнутая кампанія дыскрэдытацыі, аднак схемы дапамогі працягваюць дзеяць. Калі казаць пра нейкія канкрэтныя кропкі ўвахода, то ў першую чаргу, канешне, гэта наша гарачая лінія сабачка help падкрэслівання «Байсол», куды можна звяртацца ўсім з Беларусі. Гэта не чат-бот, ён не захоўвае слядоў чат-бота, гэта жывы чалавек, які сядзіць на гарачай лініі, прыме вашу заяўку, апрацуе яе і звяжа з нашымі калегамі. Пры гэтым праваабаронцы нагадваюць пра неабходнасць прытрымлівацца захадаў лічбавай бяспекі. Пры камунікацыі з ініцыятывамі дапамогі карыстацца тэхналогіяй VPN ды выдаляць усе сліды ліставання. Александр Баразенка, Белсат. Дзякую, спадарства, што вы разам, а яшчэ больш інфармацыі на нашай старонцы ў Тэлеграме. QR-код на вашых экранах вядзе менавіта туды. Дастаткова проста навесці на яго камеру смартфона, чытайце, глядзіце, падпісвайцеся, а таксама зазірайце на нашу старонку belsat.eu. Але ўсё гэта толькі ў тым выпадку, калі бяспечна для вас. Працягваем. Дональд Трамп здольны дапамагчы ў спыненні агрэсіі Расіі і завяршэнні вайны, лічыць прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Паводле яго, Трамп мае рашучасць і непрадказальнасць, а яны могуць стаць вызначальнымі ў цяперашняй сітуацыі. Зеленскі падкрэсліў, што ўжо правёў некалькі размоваў з Трампам і перакананы, што той сапраўды хоча пакласці канец вайне. У сваю чаргу Трамп запрасіў Зеленскага на інаўгурацыю 20 студзеня ў Вашынгтоне. Пра іншыя падзеі ў свеце Руслан Ігнатовіч.
Міністры замежных справаў Нямецчыны Анналена Бербак і Францыі Жан-Наэль Барроу упершыню наведалі Дамаск. Яны сталі першымі высокапастаўленымі прадстаўнікамі Еўразвязу, якія сустрэліся з новым лідарам Сірыі Ахмедам Аш-Шара. Заяўленая мэта візіту – абмеркаванне мірнай перадачы ўлады ў Сірыі, грамадскае замірэнне і аднаўленне краіны. Жахі некаторых месцаў тут проста неверагодныя. Тут людзі непадалёк ад Дамаску прайшлі сапраўднае пекло. Іх забівалі метадамі, што цяжка ўявіць у цывілізаваным свеце. І менавіта таму важна, што я была тут сёння разам са сваім французскім калегам. Я была тут, каб падзякаваць такім арганізацыям, як «Белыя каскі», якія цягам многіх гадоў неаднаразова давалі зразумець, што рэжым Асада – гэта бесчалавечны рэжым катаванняў і яго нельга нармалізаваць. Таксама Бербак падкрэсліла, што аднаўленне адносінаў з Еўразвязам магчымае толькі пры павазе да правоў чалавека і роўнасці ўсіх групаў насельніцтва. 2 студзеня ізраільскія войскі нанеслі авіаудары па раёне Аль-Мауасі у сектары Газа. Паводле мясцовых уладаў загінулі 68 асобаў, у тым ліку кіраўнік паліцыі Газы Махмуд Цялях і ягоны памочнік Усам Шагуан. Ан заяўляе, што бяспечнага месца ў сектары Газа больш не існуе. Ізраіль абвінавачвае Хамас у выкарыстанні жылых раёнаў у якасці сховішчаў. Улады Паўднёвай Карэі не змаглі выканаць ордар на арышт прэзідэнта Юн Сок Йоля. Каля 80 паліцэйскіх і следчых увайшлі ў ягоную рэзідэнцыю ў Сеуле, але былі заблакаваныя службаю бяспекі першай асобы. Таксама каля рэзідэнцыі Юн Сок Йоля сабраліся сотні ягоных прыхільнікаў, гатовых перашкодзіць арышту. Генеральны пракурор скасаваў выкананне ордару, каб не рызыкаваць бяспеку цывільных асобаў і праваахоўнікаў. Сам жа ордар правадзейны да 6 студзеня, і яго тэрмін можа быць падоўжаны. Напярэдадні акруговы суд Сеулу выдаў ордар на арышт Юн Сок Йоля за тое, што той месяц таму раптоўна ўвёў у краіне ваеннае становішча. У непрызнаным Прыднястроўі спынілі працу прамысловыя прадпрыемствы праз дэфіцыт энергарэсурсаў. Паводле уладаў непрызнанай рэспублікі без электраэнергіі ў рэгіёне засталіся ўсе прамысловыя аб'екты, акрамя харчовых, а запасаў газу хопіць толькі да 20 студзеня на поўдні і да 10 студзеня на поўначы рэгіёну. Амаль 75 тысяч хатніх абанентаў ужо адключаныя ад газу, а 116 тысячаў атрымліваюць яго ў абмежаваных аб'ёмах. Усё гэта сталася пасля спынення транзіту расійскага газу праз Украіну. Адмысловая пастанова была прынятая ў Кіеве на падставе інтарэсаў нацыянальнай бяспекі. У Казахстане на трасе Астана-Петрапаўлаўск адбылося масавае ДТЗ з удзелам ажно 95 аўтаў. Прычынай здарэння стала невыкананне хуткаснага рэжыму і бяспечнай дыстанцыі, а да таго ж дрэнныя умовы надвор'я. Паводле МНС Казахстану дваім пацярпелым аказаная медычная дапамога, а побач з месцам здарэння разгорнутыя мабільныя пункты абагрэву. Цяжка параненых і загінулых няма. Руслан Ігнатович, Белсат. Расстройствы псіхікі і парокі развіцця ў дзяцей. Колькасць расце. Украіна сутыкаецца з наступствамі перажыванняў будучых маці праз баявыя дзеянні. За час поўнамаштабнага ўварвання Расіі пачалі з'яўляцца і цэнтры сацыяльнай рэабілітацыі для дзяцей з паталогіямі. Працяг тэмы ў сюжэце ад нашых журналістаў, якія працуюць ва ўкраіне. Класно? Подобається тобі? Віяліне крыху больш за год. Дзяўчынка нарадзілася раней за прызначаны тэрмін, і ейная маці, Людміла, заўважыла істотнае затрыманне ў развіцці дачкі. У свае год і месяц яна яшчэ не размаўляе, толькі гукі выдае. Зусім нядаўна пачала сядаць. Кіеўскую вобласць, дзе Людміла жыве з сям'ёй, рэгулярна абстрэльвалі расійскія войскі. Пасля бяссоннай ночы на 7-м месяцы цяжарнасці ў жанчыны нечакана пачаліся схваткі. Асабліва, калі быў прылёт па вайсковай частцы, што побач з намі. Гэта было ўвогуле страшна. Мы вельмі вялікі стрэс перажылі тады.
Раней за належны тэрмін з'явіўся на свет і Яраслаў. Ягоная маці Галіна разам з яшчэ дваімі дзецьмі перажылі расійскую акупацыю Барадзянкі на Кіеўшчыне ў сакавіку 2022-го. Через нас ішлі танкі. Праз наш пасёлак практычна месяц ішлі танкі. У нас шмат разграмілі, у нас хадзілі па дамах. Многіх на калені ставілі і расстрэльвалі. Адналетак Яраслаў адстае ад развіцця на 6-7 месяцаў. Ягоная маці кажа, што праблемы са здароўем пачаліся праз паўгода пасля народзінаў. Гэта наступствы кровазліцця ў мозг дзіцяці. Зараз судом. Цяпер сутаргі ў яго, а сутаргі – гэта прыгнечанне актыўнасці мозгу. Ён у 11 месяцаў яшчэ не трымае галавы, хоць ужо мусіў поўзаць ці прынамсі пачынаць сядаць. Цягам мінулага года рэабілітацыю ў Кіеўскай дзіцячай абласной больніцы прайшлі 2000 дзяцей розных узростаў. Большасць з іх пацярпела ад баявых дзеянняў і перажывае посттраўматычны стрэсавы разлад. Шмат заіканняў, шмат выпадкаў эпілепсіі, бо выбухі правакуюць нервовую сістэму і працу галаўнога мозгу. Напярэдадні ў больніцы адкрылі сенсорны пакой, які дапаможа развіваць кагнітыўныя навыкі ў маленькіх пацыентаў, а менавіта здольнасць дзіцяці ўспрымаць і апрацоўваць інфармацыю. Дзіця туды паглыбляецца, рухаецца і пачынае лепш адчуваць сваё цела, бо ў нас дзеткі з асаблівымі патрэбамі, з парушэннямі руху. Пакой спрыяе развіццю тактыльных адчуванняў. Дзіця сядае, мы ўключаем розныя рэжымы, актыўныя ці больш павольныя, каб у дзіцяці сфармавалася зрокавая ўвага. У 2023 годзе толькі ў Кіеве інваліднасць вызначылі ў 2000 дзяцей. Гэта амаль на чвэрць больш, чым да пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Больш за палову ўсіх выпадкаў неўралагічныя захворванні. Ірына Дарафейчук, Юрыя Макаранка, Дмітрий Дзеркач, Белсат. Змяняем тэму. Арына Сабаленка ў паўфінале жаночага тэніснага турніру ў аўстралійскім Брысбене. Прызавыя сёлета складаюць $1,5 мільёна. У 1/4 фіналу беларуска сустракалася з чэшкай Мар'яй Боўскавай. Арына, пачынаючы новы год у якасці першай ракеткі свету, у 2 сетах з лікам 6-3, 6-4 без праблемаў разабралася з Боўскавай, якая ў планетарным рэйтынгу займае 44-ю пазіцыю. Усяго спартоўкі правялі на корце 1 гадзіну і 45 хвілінаў. У матчы за выхад у галоўны старт турніру Сабаленка заўтра паспрачаецца 16-й ракеткай свету расіянкай Мірай Андрэевай. Летась Арына дабралася да фіналу спаборніцтваў у Брысбене, саступіўшы прадстаўніцы Казахстану Алене Рыбакінай. У Беларусі каляды з зімовай атмасферай краіну накрываюць маразы і завеі. Паводле Белгідрамету з надыходам святаў чакаецца рэзкае пахаладанне. Замест дажджоў, якія назіраліся апошнія дні, у большасці рэгіёнаў пройдуць снегапады. Сіноптыкі абвясцілі на суботу памаранчавы ўзровень небяспекі на ўсёй тэрыторыі Беларусі. Прычынаю сталі моцныя парывы ветру, што могуць дасягаць 20 метраў за секунду. Парывісты вецер узмоцніць адчуванне холаду, а на дарогах месцамі магчымая галалёдзіца. Таму кіроўцам і пешаходам трэба быць асабліва уважлівымі. Тэмпература паветра ў выходныя будзе ў дыяпазоне ад 0 да мінус 10 градусаў. Спецыялісты раяць быць асцярожнымі на вуліцы, не заставацца пры дрэвах і слаба замацаваных канструкцыях, а таксама улічваць небяспечнае надвор'е пры планаванні паездак. Новы год за намі, апошнія прысмакі паціху знікаюць з лядоўняў, падарункі раздадзеныя. З аднаго боку, можна парадавацца новай рэчы, пра якую даўно марылі, з іншага прыйшлося самому панесці немалыя выдаткі на падарункі. Ці засталіся беларусы задаволеныя атрыманым, ды колькі гэта каштавала, адказы ведае Андрэй Сульчыц. Каўбасы, вяндліны, сыры, масла і, вядома ж, цукеркі. Яшчэ напярэдадні свята беларусы наперабой хваліліся ў соцсетках навагоднімі падарункамі ад сваіх працадаўцаў. Я считаю, шикарно. Пашчасціла, аднак, не ўсім. Гэтак у ганцавіцкім райпо расшчодрыліся толькі на 8 слойкаў варэння, плюс сертыфікат у кафетэрыі на 27 рублёў. Відаць, фінансавыя магчымасці прадпрыемства цяпер не найлепшыя.
А вось такія сумы самі беларусы планавалі выдаткаваць на прэзенты для сваіх блізкіх. Адметна, што каля траціны апытаных чытачоў тэлеграм-каналу Белсат рабіць навагодніх падарункаў не збіраліся увогуле. Пацікавіліся мы і тым, што беларусы атрымалі пад ялінку. Найпапулярнейшымі падарункамі сталі адзенне, абутак і ласункі. Сярод лідараў таксама касметыка ды гаджеты. Часта ў працоўным калектыве праводзяць святочную гульню з абменам падарункамі «Таемны Санта». Не выключэнне і ньюзрум каналу Белсат, дзе працуюць журналісты. Што рабіць, калі прэзент стаўся не даспадобы? Паводле нашага апытання, пераважная большасць усё-ткі пакідае непатрэбны падарунак сабе. Пятая частка апытаных проста перадорвае яго іншай асобе. Але часам не менш за сам падарунак цешыць чаканне сюрпрызу. Часам падарунак робіцца расчараваннем. Напрыклад, калі вам чарговы раз дораць шкарпэткі або набор з шампуню і дэзадаранту. Гэтак 18% апытаных чытачоў тэлеграм-каналу Белсат незадаволеныя тым, што знайшлі пад ялінкаю. Кожны ўдзельнік выцягвае імя іншага, якому ён інкогніта дорыць падарунак. Максімальны кошт агаворваецца загадзя. Калі ў вас на працы яшчэ не гулялі ў таемнага Санту, абавязкова паспрабуйце перад наступным Новым годам. Гэта весела. Такая прыемная драбяза на святы. Натуральна, што год у нас ужо, як з 20-го года год у нас непросты, чарговы, то вядома, што прыемна атрымаць штосьці прыемнае пад канец года. А калі дазваляюць фінансавыя магчымасці, можна яшчэ і ўзяць удзел у дабрачынных акцыях. Гэтак сёлета ў глыбокім працаўнікі МНС віншавалі дзяцей, якія патрабуюць асаблівай увагі. Дзед Мароз, ратавальнік, прывёз падарункі на сапраўднай пажарнай машыне. Андрэй Сульжыц, Белсат. І гэта ўсё ў аб'ектыве. Праз момант Белсадзум Вітаў Ціўчык размаўляе з галоўным дарадцам Святланы Ціханаўскай Франакам Вячоркам. Ды задаецца пытаннем, як укладаецца супраца з будучай адміністрацыяй новаабранага прэзідэнта ЗША Дональда Трампа, а таксама і іншыя тэмы і размовы. Будзьце з Белсатам. А я дзякую, Сергей Пацасомны. Бывайце.